Now the pale morning sings of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach. But she falls short and the night explodes in laughter. But don't you come here and say I didn't warn you about the way your world can alter. And oh, how you try to command it all still. Every single time it all shifts one way or the other. And I'm a goddamn coward, but then again, so are you. And the lions roar, as me evading and hollering for you. And I never really knew what to do. And every once in a while, I sing a song for you that would rise above the mountains and the stars and the sea. And if I wanted it to, it would lead you back to me. Too much stuff to carry. Нечаканы пачатак. Нечаканы. Але цалкам лагічна. Ну што ж такі. Вон Hey. лакацыі не закінуліся. Not again. Not the lights. Hey, Ah! All good. Ah! Bear! Дядька, ты што? Easy. Take it easy. Супакойся. Я так разумею, усе ўратаваныя. Усе на месцы. Who are you? Name's Mackenzie. I'm the one who saved you from the bear. Kill it. I don't think so. But I hit it. Maybe scared it away. Not the way you shoot. Glad your memory's coming back. Shit. He got me good this time. This time? Me and the old bear go back a ways. There's unfinished business between us. I bandaged you up, but you're in bad shape. Is there anywhere to get medical help? What? You mean like a hospital? Out here? Nah, nothing like that. I see you have a radio. Can we call for help? No. Radio's been dead for the past few days. I can't raise any of the usual channels. I'm not sure why. Well, you'll need some stronger meds to avoid infection. And for the pain. You some kind of doctor? No. But I've been around doctors enough to know you'll be in trouble soon. Unless you get some better help than I can give you. Yeah. Right. Well, closest help is probably in Milton. Back the way you came. There's nobody left to help you there. Да, дзядзька, ты не ведаеш Town's pretty апошніх much навін. Deserted. There was a fire, and Damn. The next town's days away. I'm wrecked. But if you leave now, you might be able to. You won't last days like this. Must be another way. There's someone who might help. But we can only reach them by radio. So, we're back to where we started. There's got to be somewhere nearby that might have medical supplies or another radio we can use. You might find some comms gear or parts in the old Carter Dam. It's probably ancient stuff, though. That place has been abandoned for years. Used to have a first aid room. Might still be some old meds there, too. Something strong enough to maybe numb this pain. Hang in there. I'll be back as soon as I can. Wait. Wait. The old bear. He's still out there. I've been wanting to finish the job. Okay. Here. Take my rifle. You won't kill him, but you might scare him off again. Right. Watch out. The dam. Unstable. Лягай, адпачывай ужо. Wait, what? What do you mean unstable? Ah! Маккензі, давай яму напарым шыпшыны, а? He's passed out. О, добра. Ну, я лічу, што зараз можна і прывітацца, праўда ж? Прывітаю вас. Вітаю вас, прабачце. Вітаю вас, шаноўныя. Мы зноўку гуляем у Long Dark. Сівая маці нам не дала стрэльбу. Зато мы яе знайшлі тут. Пара патронаў, добра. Можа, ногі закінем яму. А то нязручна ж. Што ў нас па інвентару? А, добра, у нас усё маецца. Глядзіце, усё, што мы з сабой цягнулі, усё прыцягнулі. Так. Па-першае, трэба скінуць. Гэта яшчэ не высохшае. Гэта таксама, і гэта, і гэта, і гэта, і гэта. І вось гэта таксама. Так, стрэльба у нас маецца. Гэта азначае, што мы можам гэта таксама кінуць. Яно свежае. Высушанае, высушанае, добра. І гэта высушанае. Калі не памыляюся, а, гэта у выжывачы тут ёсць шафа, якая мае добра. Можна добра аблутаць, так? А тут ужо гэтага няма. Каструля. Прадасца, прадасца. Вось сюды мы і скінем тое, што нам не патрэбна. Пакуль што ў нас няма магчымасці продаж. О, 12, выйшла. Забіраю ўсё. Лекі таксама адсюль. Давайце па парадку. Няхай гэта тут застаецца. Запалкі таксама, бо ў мяне ёсць 17 картонных. Усё добра. Так, лекі. Добра. Адзенне. Добра. Ежы да халеры. Так, пітво мы вып'ем, гэта мы з'ядзім. Таксама вып'ем. Так, гарбату трэба ўсё ж такі скінуць, бо занадта яе тут. Няма чаго з сабой насіць. Гэта у нас ёсць суп. Так, суп і гарбата ёсць. Конечно, мы сыграемся. Так. Што ў нас гэта? А, арахісавая паста. Добра. Паколькі у нас ёсць стрэльба, гэта нам ужо не патрэбнае. Адной гэта таксама скінуць. Гэта мы разбяром. Каструля, каструля. Заставім зараз на пліце. Угу. Угу. Вось дрэва валяецца. Гэта сюды. А вось гэта вось сюды. Сталь. Да, што так? А, ну так. У мяне стаіць не тая чуллівасць. Да, гэтага будзе дастаткова. Так, Нармалёвага ножа ці няма тут? Няма ці, ці ёсць? This'll come in handy. Не патрэбнае мне. Што гэта такое? Чамусьці падобнае на скуру ці тканіну. Бачыце, не ставіцца на туды, бо там нешта паказана. Але ён гэта перахапіць. Ну і няхай, трэба паглядзець, якія ў нас наступныя задачы. Прыгадаем, мы апынуліся ў гэтай лакацыі, бо пакінулі Мілта. Сівая маці нам не дала стрэльбу, але яна сказала, што магчыма, наша дзяўчына знаходзіцца недзе там у млынах нейкіх. Я ўжо не памятаю, што за млыны, але ўсё роўна мы ідзем, шукаем яе. Выйшаўшы з пячоры, мы сутыкнуліся з тым, што вялікі мядзведзь атакаваў вось гэтага вось хлопца ці дзядзьку. Вось. І ўсё, што нам удалося зрабіць, гэта перахапіць стрэльбу і стрэліць. На гэтым скончылася мінулая частка. О, дарэчы. Гэта ежа. Вось. І мы апынуліся тут. Была кароткая размова, якую вы чулі. І нам трэба далей развіваць сюжэт. Што нам трэба зрабіць? У нас маецца тут задача. О, нам трэба ісці на дамбу. На дамбу ісці далёка. Гэта я ўжо з досведу свайго кажу вам. На That дамбу trapper's my ісці key to getting далёка. outta here. Дзякуй Богу. He'd better Дзякуй not die Богу. on me. Дзякуй Богу, у нас скончыўся ветер. Гэта у нас патрэбіцца. Няхай, бо там цёмна, там лепш з лямпай гуляць. Дзе яны? Тут паляцелі, бо гэта азначае, што... Гэта азначае, што зменіцца надвор'е. Не, ну тут па сутнасці то больш няма што рабіць. Мы зараз пойдзем, у нас будзе кропка. Мы прыпынімся, ведаеце, дзе мы прыпынімся? Каля базы турыстычнай. Там больш-менш бяспечна. А з турыстычнай базы ўжо пойдзем на нашу дамбу. Вось гэта мы, наколькі я разумею. Плюс-мінус вось гэта адміністрацыя турбазы. Так, а вось сюды нам трэба ісці ажно да дамбы. Так, хтосьці прыгадае. Нам трусаў не патрэбна, хіба што пакуль што, бо... Слухайце, на дворе якое добрае у нас і тэмпература. О, поўны магазин, добра. І тэмпература маецца, бачыце, яно не халадно. Гэта лакацыя, калі што, называецца Загадкавае возера. І сёння не халадно, халера, толькі паглядзіце на гэта. Ну, бо наша адзежа дае плюс значна вышэйшы, чым забірае ветер. Вось так вось. Ну, такое бывае. Так што пойдзем. Звычайна, вось на гэтай палянцы даволі шмат трусаў. Бегае каля 5. Можа, нават і больш. Снег пайшоў. Халера вас бяры, бляха. Гэта вельмі кепска. Бо, магчыма, завіруха будзе, слухайце. Снег пайшоў, што гэта азначае, што хутка будзе збірацца на завіруху. Так. Ой, як хутка сапсавалася надвор'е. Так, трэба хутчэй ісці на турбазу. Тут гэта трохі небяспечна рабіць, але... Так, прысесці. Калі ты вось на склоне, на схіле гэтым, ты прысядзеш, то шанец таго, што ты звіхнеш сабе нагу ці руку, ён паменшваецца значна. І так можна акуратна сысці. Так, пачакайце, трэба абысці гэту галіну вялікую. Бо мы... Ай, сука. Прабачце. Это я не чакаў. Гэта я не чакаў, гэта трэба перавязаць зараз, дзе нашыя бінты, вось яны. Давайте, давайте спустимся ўсё ж таки. Так. Не атрымалася у нас нармальна гэта зрабіць. Бінты мы амаль што выкарысталі ўсе. І двойчы упалі. Ой, карацей, бачыце, вось не атрымалася. Трэба было неяк акуратней гэта ўсё зрабіць. Галіна перашкодзіла. Галіна, калі што, гэта не чалавек, гэта драўніна. Вось, але тут можна будзе... Ну, як на мяне, тут было нешта, тут дровы нейкія. Каструля няхай будзе. Усё, так, больш нічога. Ідзем далей. Трошкі галінак пазбіраем, каб распальваць вогнішча. А, чаму я азіраюся? Таму што ў гэтых мясцінах ужо і тут звычайна бадляецца воўк. Ну вот трэба. Чуеце, там далёка вые, гэта можа быць на возеры. Зараз все гэта пабачыце. А вось тут вось можа хадзіць гэты чорны, блахасты, карацей, ідзе напасці. Ну, у нас стрэльба маецца, калі што ты... Калі ён занадта будзе актыўны, мы яго тут там заб'ем, і у нас будзе трошку мяса. Разумееце? Давай, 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 собака. Шэры. Можа, нехта з вас запытаецца, так чаму ж не стрэляць? Да таму што ён будзе далёка ад турбазы. Яго лепей забіць бліжэй да турбазы, каб не цягнуць гэтае мяса. Збяром галіны. I'm gonna have to leave something behind. Так, не ный. Тут у нас яшчэ курапаткі, яны вельмі карысныя. Калі будзе магчымасць, то мы іх, конечно, сабе напалюем. Вон яно возера, бачыце, там яшчэ бадзяюцца некалькі ваўкоў. Давай, хадзі сюды ўжо. Калі мы пачнем цэліцца ў яго, ён на нас пабяжыць. Добра, страт. Ух, 5,7, вось гэта дык туша. Так. 2 гадзіны. Да нічога. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вось яна завіруха. Благо мы скончылі. Скончылі хуценька і не так ужо і шмат згубілі хп. Cold. Так. О. Про рыбалку книжку знайшлі. Патрон, добра. Thank goodness. Так, бачыце, тут буржуйка маецца, але яна мне... О, халера, палена. Гэта вельмі добра. Мне не падыходзіць, бо яна на адну канфорку. Гэта будзе даволі доўга, калі я буду па адному кавалку. Starting to weigh me down. Жарыць сабе гэтага ваўка, разумееце? Это не мае вялікага сэнсу. Я б сказаў, лепей ніякага сэнсу. Фанар у мяне ёсць, дзякую. Кніжкі тут ёсць, калі што распаліць. Добра. Лішытва ёсць трохі. Нават запалкі знайшліся. Драўніна. Злом. Адзін, другі. Што ў аптэчцы? Пуста. Маецца тканіна. I could use this. Нам трэба, калі што, зараз узнавіць наш запас гэтых павязак. Добра, крэкеры, гэта вельмі добра. Згадаю вам, што крэкеры яны маюць 600 калорый, пры гэтым важаць усяго 100 грамаў. Таму адна з найцэннейшых ежаў у гэтай гульні. Так, што гэта там? О, вось так вось. Кастрюля Could end up being маецца, useful. што. Добра, добра, добра. Так. Для возера номер. Добра. Так, усё даследавалі, там нешта засталося, я так думаю. Та нічога не засталося. Калі што, ён так стогне заўсёды, калі ў яго надвага. Ну, то бок, калі ён мае зашмат вагі у сваім заплечніку, ці дзе ён там гэта ўсё таскае. А, нічога там, апроч кнігаў няма. Сюды, сюды, сюды. This stuff will come in handy. Гэта ў мяне ёсць. Сіняе ў мяне ёсць. Каргу я вось не памятаю, ці яны вартыя таго, каб іх узнаўляць. Добра. Гарбата у нас таксама маецца. Тут нічога ў яшчыках няма, ніякіх патронаў. Бачыце, у мяне што гэта? Таямнічае возера. Ну, карацей, паставіце паўзу ды пачытайце, калі што. I'll be hungry later. Абавязкова. Так, это у нас уже было, наше те самое, так, Спартона и пустая консервная банка. Потребна. Но мы зноў калі што без ножа. Распальваем, бо у нас шмат мяса. Так, калі што, кішкі і скуру мы скінем зараз унізе. Каб яны тут сохлі. Мы ўжо не пацягнем гэта да таго хлопца. Так, колькі там кускоў мяса? 5, разумеецца. Так. Яшчэ патрэбна 8 нам. Усё астатняе трэба несці туды на дол. Кінем там на падлозе, вось уже пры ўваходзе, каб нічога не згубіць, калі будзем ці тут просто ўваходзіць і... Так, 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 кастрюлю трэба адну скінуць. Вось яна. Няхай сохне, магчыма, там потым нейкія штанцы зробім сабе ці ці што-небудзь падобнае. А можа і шубу. Будзе у нас ваўчыная шуба, ды... Як яе? А чаму гэта больш за гадзіну? Вау, а чаму так доўга? Так, давай вось так. Ну, карацей, нешта мы тут надоўга, мне такое адчуванне. Так. Книжки я збирать не буду. Давайте мы поглядим, что мы можем зрабіць яшчэ. Пакуль мы тут. Гэта дакладна трэба разабраць. Так, гэта таксама. Было 26%, гэта занадта мала. 36, ну, больш-менш, гэта ўсё ж такі траціна. Вось, з гэтым мы паходзім чатырма, таксама тут заправіць. Ага. Так, добра, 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 добра. Гэта амаль нічога не важыць. У нас да халеры ежы, калі што. Трэба з'есці, бо яна у нас даўно ўжо ляжыць у заплечніку. Ёсць кава, ёсць трошкі папіць, гэтага дастаткова, і гэтага таксама дастаткова. Так. 12 хвілін засталося. Давай сюды. Ну, гэта калі што на вуліцы пакінем. 44 хвіліны. Гэтага мала, калі што. Так. Дадаем. 8, 3 гадзіны амаль што. Так, можа нешта адрамантаваць трэба. О, як мы прамоклі, бачыце? Я нешта дурак хожу ў гэтай мокрай адзежы. Лепей за ўсё яе скідваць. Яе скідваць на падлогу, яна тогда хутчэй высохне. А гэтыя штаны ўвогуле ў нас. Нават падмёрзла. А, вы бачылі, там такі лёд нібы знізу быў. Так, штаны Маккензі ці карго? Ці карго, ці штаны Маккензі? Ну, гэтага я не памятаю. Пакуль паходзім на гэтага лама, няхай. Шкарпеты лепей скінуць. Вось так вось. Так, апранем. Хаця па спартыўных паходзім. Нешта у нас тут дадалося яшчэ ось тут. А, гэта у нас ёсць, гэта у нас ёсць. Гэта, калі што, кнігі такога кшталту, яны развіваюць нашы навыкі ў выжывачы. То бок тут яны не патрэбныя, але вось ужо ў выжывачы патрэбныя. Так. Вось так вот, так. Усе тыя самыя задачы, якія ў нас былі, яны тут засталіся. Ну, нічога страшнага. Всё гэта мы зробім. Так, 49, 26. Можем вуду зрабіць. О, у нас там лески хапае і нават кручок маецца. Ну, зробім, давайте. Ой, хуценька спаць нам патрэбна будзе, а мы яшчэ не планавалі. Так, мне патрэбныя вось павязкі. У нас 5 тканіны. Дзве прыгатуем зараз. Wonder if I can drop any of this gear. Да не, ты что там ешь? Ну, боже, ну что за человек такой? Так, 46 хвилин. Не, не падаецца. А то нібыта я пачуў, што скончылася завіруха. Ці мне не падалося? Не, не падалося. То можна было б усё ўзяць наша, апрануць ды ісці. Бо у нас яшчэ стаміны, ёлы-палы, тут на цэлы дзень актыўнасці. Што там буркоча ў цябе ўжо так? 38 хвилин. Так, усё, тут мяса не засталося, не засталося. Вады. Так, о, это на полторы гадзіны, конечно. На полторы гадзіны, так. Вось так вось. Гадзіна 40. Яшчэ ўсё намокшае, ну. О, это уже О. Куртка. О. Штанцы таксама маюцца. Добра. Зараз апранемся. Зараз апранемся. Вось, ваўняныя у нас. Вось так вось. А гэта мы разбяром. Так, тут у нас што? Пашкоджаная, так? Лепей гэта разабраць. Добра, і тут я, наколькі памятаю, так, гэта таксама лепей разабраць. Чырвоная не горшая за сінюю. Добра, добра, добра. Гэта у нас карго 32, ты яшчэ мокрая. Гэтыя адзін. О, дык карго яно будзе лепшае. Разумееце? Высохла? Высохла, добра. Вось і ўсё. А калі б мы насілі гэтую адзежу, яна б на нас высохла значна пазней. Вось мы зараз гэта ўсё скінем. Гэта апранулася. Маккензі, гэтыя штанцы мы разбяром. О, чакайце, 30 хвілін, гэта дастаткова многа. 11 хвілінак і 21 засталася. Ну, шчыра кажучы... Так, я подкинул. Я подкинул. У нас 7. Ну, колькі гэта па? Чакай, чакай, чакай. На гадзіну 17. Правда, што засталося 6? Чакай, тут у нас гадзіна 10. То... Што я раблю? Гадзіна 10. То бок літр. Літр у нас 30. О! Тое, што трэба. Вось. А зараз мы просто пап'ем. Прабачце, не сюды, вось сюды. У нас шмат газіроўкі. Лепей яе скончыць. Вось так вось. Так. І паесці. У нас ёсць мяса ваўка. Вось так. Добра. Разабраць, памятаеце, нам трэба было разабраць штанцы гэтыя. 30 хвілін, добра. Мы атрымаем нашу тканіну назад. А вось гэтыя штанцы трэба адрамантаваць. Пакуль у нас гарыць вогнішча, гэта магчыма зрабіць. Потым яно, канешне, патухне і на гэтым усё. Я ўжо не с-, Так, ужо ўсё. Наступила цемрава. Папіць вады. Вада, калі што, яна не знікла, яна там засталася ў нас. Можна класціся спаць на гадзінак 6, падаецца. Ну, няхай 5. Так, яшчэ. Трэба будзе пачакаць як мінімум дзве гадзіны. Так, колькі у нас? Ну, давайте яшчэ паспрабуем дзве паспаць. Ну што, прачнуўся? О, добра. Святло. Святло. Так, гэта лепш узяць з сабою. Угу, толькі распаліць можна. А, так. Так, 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 так. Панеслі ўсё, што патрэбна нам уніз. Унізе заставім гэта ваду. Зноўку, калі будзем тут просто праходзіць міма. О, што гэта такое запіску парку? Праз неймаверна халоднае надвор'е гэтага року мы закрываем парк біля таямнічага озера. Тым горш, ніж заўжды, всі віди що мають спокойся, то будь гарними до від'їзду з залізниці, так не встигнути, а що пішки. Карацей, усё кепска. Усе бягуць, усе ўсё пакідаюць. Карацей, бяжы, хто можа. Бяжы, хто можа. Так, нам да халеры, нам не патрэбна гэтая столькі вады. Я б нават 2 літры пакінуў, бо ў мяне яшчэ 2 літры у выглядзе газіроўкі маюцца. Так, так. Банку можна выпіць, так, бо у нас смага душыць трошку. І калі не памыляюся, можна зараз яшчэ адрамантавацца. Так і ёсць. Куды не гэтае? Нешта. Рамантуемся. Там, калі што, дня хопіць, там да дамбы засталося зусім нішто. О, бачыце? Паўтары, паўтары, лічы, што 3 градусы мы сабе адваявалі. Добра. Так, усё з сабою, усё карыснае, праўда ж, не? Па паліву у нас палена маецца, няхай будзе. Оле, яно 2 кілаграма важыць. Ой, не, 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 я лепш яго пакіну. Ось туды наверсе. Потым яшчэ трэба мяса скінуць, праўда? Вось тут палена гэтае кінуць. Мы, калі што, галінак пазбіраем па дарозе. Так, о, дзве толькі пігулкі засталося. Трэба яшчэ будзе напарыць сабе шыпшыны. Так, мяса мы скінем. Вуду, ну, яна не важыць, можна з сабою насіць. Гэта няхай будзе, гэта ўсё няхай будзе. Вось гэта трэба пакінуць. Усё, пайшлі. Вуды гэтыя дробязі усялякія мы пакінем тут. Вось на гэтым блакітным варштаце. Вось, так, гэта сюды. Гэта сюды. Бо, калі што, рыбу я лавіць, шчыра скажу вам, не хачу. Так, калі што, вось яшчэ гэтае трэба скінуць. О, таксама проста займае месца. Усё, мы гатовыя. Пайшлі. Зараз будзем ісці па чыгунцы. Будзем збіраць галінкі і шыпшыну. Шыпшыну абавязкова трэба збіраць, бо у нас болеспаталяльная у нас скончылася з-за нашых дзвюх няўдалых. Слухайце, а ў гісторыі то няма курапатак? Лятуць, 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 высока лятуць. То бок яны не скора. Надвор'е гэтае зменіцца, не скора, але ўсё ж такі зменіцца. Ну, мы павінны паспяваць. Можа, зусім трошачкі нам не хопіць, толькі каб паспець да дамбы. На дамбе лута да халеры. І было б неблага, конечно, знайсці там застаўшуюся у нас гэта нажоўку. Нож нам патрэбен, бо з гэтым аскепкам, які мы адламалі ад самалётаў, халера, столькі часу губляецца на лутанне. Ну, калі вось, напрыклад, там лася таго ж, не лася, прабачце, аленя раздзелваць патрабуецца. То значна многа адыходзіць часу на гэтае. З ножом усё значна хутчэй. Вось. Карацей, спачатку у нас вось вагончыкі ўперадзе, потым будзе яшчэ лакаматыў, цягнік, потым будзе дамба, потым, магчыма, мы пойдзем, сходзім там на возера, там шмат домікаў малых. Можа, нешта там яшчэ будзе добра. А потым паглядзім, якая асноўная у нас задача будзе пасля гэтай дамбы. Ваўкоў тут хапае. Вось тут я не памятаю, ці каля вагонаў яны маюцца. Там нехта ходзіць. Далечына там. Нехта ходзіць, нехта ходзіць. Так. Што, нема? Вугалю нема? Во. Нешта я прайшоў. What have we here? Так, ну, што ты думаеш? Што ты робіш тут? Ты выжываеш. Ты такія дзіўныя пытанні задаеш, ну. Так, галінак трэба падабраць, бо дровы мы пакінулі на базе. Something's gotta go. Што ты ныеш? А ну цягні. Як яго абысці, каб ён нас не пачуў? Бляха. Мне падаецца, і мяса не скінуў, праўда ж? Я мяса не скінуў. Я забыўся на мяса. Лепей вярнуцца і скінуць яго. Так, сонца у нас гэта ўстае, праўда? Устае. Чаму скінуць? Таму што гэта не адзіны тут воўк будзе, там яшчэ будзе мост. Перад мостам будзе адзін ці два ваўкі. То лепей гэта ўсё, з гэтага ўсяго пазбавіцца, каб яны на нас не рэагавалі. Зараз добра бачым, што на возеры ёсць домікі для рыбнай лоўлі. Всё такое там. Раз, два, три, чатыры, хіба што іх 5 і 6. Я добра памятаю. Але і там далей вось на гарызонце, вось дзе возера канчаецца, там ужо звычайна домікі, якія можна пралутаць. Всё, значна лепш. Потым мы калі-небудзь падымемся туды, там можа быць рэвальвер. У выжывачы там маецца зброя. Але можа быць нават і стрэльба. Стрэльба у нас ёсць. Нам ваўкі не страшныя, нават мядзведзя можна заваліць, калі ёсць настрой. Адзінае галоўнае, каб нам было даступна вось гэты пашыў адзежы. Бо калі памятаеце, праходзілі першую часціну, зрабіць адзежу я не мог. А ніяк. Птушкі паюць, сонейка ззяе. Прыемна. Каб не ваўкі, ўсё было б вельмі добра. Але вось гэтыя паскуды блахастыя вельмі часта перашкаджаюць. Тут яшчэ даволі шмат аленяў. Кара ёсць. Я забыўся на яе, што кара тут таксама ёсць. Гэта мы пасля дамбы ўжо зрабілі. Спачатку пойдзем да дамбы, а потым там пройдзем праз кару, там дзе яны збіраюцца, там дзе алені маюцца, пойдзем вось праз тыя дамы, якія каля возера маюцца, і вернемся на турбазу. З такім шляхам пройдзем. І калі ад нас патрабуецца вярнуцца да таго дзядзькі, то мы ў такім выпадку можам зайсці сюды на вышку, а потым ужо ісці да дзядзькі. Не, ну ты паглядзі, які чуллівая паскуда, а? Так, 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 так. Няўжо страляць яго трэба будзе, не? Давайте. А, ну так, я ж знайшоў пачак патронаў. Я ж знайшоў пачак патронаў, таму што гэтае? Мяса мне не патрэбнае твоё. Будзеш тут гніць, сабака. Паскудная. Слухайце, але ён далёка мяне пачуў. Я нават здзіўлены. Ці гэта па сюжэтцы так патрабуецца, ці гэта ад мяне так смярдзіць? Пытанне-то галоўнае, якое? Дакладней сказаць лепей, які адказ-то галоўны на гэтае пытанне будзе. Вось ён гэты... Як ён, божа, Карацей, лакаматыў. Бля, не выскочыла з галавы зноў. Што толькі што казаў? Вось сюды можна будзе прайсці. Ці сюды пайсці, тут усё ж такі зручней. А там на вышку будзе выйсці. Ну, што у нас тут ёсць? Трохі скрапу. That'll come in handy. Не, не трэба, не панясу красоўкі. Што сумуеш? Змерз? Але трошачкі зусім не хапіла до турбазы дайсці. А, калі не памыляюся... О, патроны. Too heavy. У мяне ёсць набоі. Ды шмат. Дык я тут зараз у Рэмбо гуляць буду, а не ў выжывач нейкі. Так, чаму? Чаму табе занадта цяжка? Да О! 1 кілаграм ён жа ные. Не сорамна табе, Маккензі? Занадта цяжка. Зараз дойдзеш да дамбы, там побачыш, колькі ўсяго. Чыгунка, во, чыгуначны гэты лакаматыў. Ой, што ў мяне вылезла з галавы. Вось, бачыце, там бярозкі растуць. Вот там, дзе крумкачы гэтыя лётаюць, там будзе ляжаць алень. Ну добра, карацей. Вось там база ёсць лесасечная, і ад яе даволі хуценька ўжо можна дайсці да вышкі. А на вышцы, як памятаеце, я ўжо казаў, была стрэльба ў выжывачы. Магчыма, там будзе мецца і нармалёвы такі сабе нож. Я адзінае не разумею, куды падзеўся нож, які быў у баку. Памятаеце гэтага злачынца, які памер у доме фермера? О, яшчэ адзін. Яшчэ адзін алень. І мне падаецца, скура ў мяне хапае. Вось тут быў, калі што, воўк. Вось тут трэба быць вельмі уважлівым. Будем там злева был. Чыгуначны мост. Так. А вось, бачыце, ляжыць труп. Там чалавек. Так, что у нас тут? Carter Dam. This place has seen better days. Ну, гэта ж зразумела. Тут усё ў неналежным стане знаходзіцца, ці ты не заўважыў яшчэ. Так, вось яны домікі, мы зараз да іх хуценька сходзім. Што у нас тут нічога? Пусты. О. Так, нет, не зразумела. О, яшчэ ежа. Так, спальнік маецца раскладзены. Lamp fuel. Could be useful. Толькі з сабой не забярэш. Яшчэ ежа. Што там, кніга? Паліцы гэтыя. Палічкі. Яны тут нічога не даюць. Усё, так? Ну так. Нічога такога выдатнага, я б так мовіў. Што тут у нас? Бочкі, дошкі. Амаль такі самы дом. Так, папярэджанне для зімовай каманды Брієрхауса. Зімової команди Брієрхауса, нагадую про даму карту. Ми знаємо, що ніхто до вас любить приходить вільний час на дамі, але доступ до неї відкрито. Час аварыйны стан аб'яўлены. Гэтае месца з'яўляецца знадта небяспечным, асабліва ніжняя грэбля. Ніжняя грэбля гэта што будзе? Генератор ніжні? Дольны, так? Дольны. Як що ви не дослухаєте наш страховий поліс покрива? Ай, боже, ну. Возьмем сабе. О. Вось гэта мне трэба. Ключ, гэта тое, што трэба. Ключы трэба збіраць усе. Так, што тут у нас на палічку? Банка сардзін, добра. Тут усё, бачыце, тут ложкі ёсць. Можна I спакойна could use this. О, о, божа, колькі тут гэтых шапак цёплых. О. Ну ўсё, мы зараз пойдзем на ГЭС, і там столькі правядзем часу. О! Усё. Маё сэрцайка стала. Мы прайшлі гэтую гульню. Калі што, гэта адзін з найлепшых ну, гэтыя світэры. Адзін з найлепшых, карацей. Лепш за яго толькі этнічны. Этнічны, а вось гэта, конечно, казачны. Гэта будзе мега цёпла, гэта што? Турыстычны. Не патрэбна нам турыстычны. Пайшлі на ГЭС. Там на ГЭСе зараз усё гэта выкладзем. Пойдзем па самім па, ну, па самой станцыі пойдзем. Вось, і будзем лутаць. Там, калі што, звычайна, шмат луту. Так. Чаму катсцэна? Ой, ёб твою налево, мать. Курва, успокойся. Мне мураши затоптали. Ты что, деду, робишь, а? Аж на по пятах побегли. Так, Маккензи змерз. Unfinished business with the bear, he said. Где? Пес плешивый. Cold is making my head feel thick. Ага. А ты что, притонность згубил, ты что? Млость одолела тебе. Сидел тут, чакал, покуль змерзнешь. Всего тут валяется, ничего интересного. Не, это можно, коли что, разбивать дрон на дрова. Але сякерай рубаць не такое, яна страціць сваю гэтую. Я спадзяюся, гэты гаўніка не тут ужо, правда, не павінен быць тут. Бо гэта была кат-сцэна. Гэта так, толькі папужаць. Ну што я кажу, што яны напужалі мяне. Я не ведаю, як вас, але мяне дакладна напужалі. Так, тут просто дрова. Тут дрова і тут паўсюль дрова. Так, карацей, чого нема. І зноў па завірухе пайшла. Ну, так, хаваемся. Добра, Hello? што яшчэ дзень. Anyone here? This place looks like it's been empty for a while. Ты, конечно, такі капітан. Як яго слухаць? Зноў гэта цёплая шапка. This'll come in handy. Не, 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 нават браць не буду. Нават браць не буду. О, для нас заставили лампу. Скрапу троху, так. Дзякуй Богу, што ў такіх будынках тут цёпла. Разумееце, тут спакойна можна хавацца і адпачываць. Вон кава маецца, супер. Там няма ніякіх патронаў, набояў ці нешта падобнае. Тут на палічках нічога. Портфель. Нічога. Пад палічкай таксама нічога. Нічога. Так. Калі я добра памятаю, у нас у гэтай шафе было ўжо трошачкі. Вось у ёй мы і пакінем тое, што мы зараз залуталі. Ой, колькі запалак. Гэта нам усё не трэба. Мы тут гэта пакінем. Так, гэта таксама тут пакінем. 17 нам хопіць. Ага. По медыкаментах. Так, трэба напарыць шыпшыны. Гэта я памятаю. Гэта мы тут скінем пакуль што. Так. Гэта рабочыя нейкія працоўныя штанцы. Это ўсё скінем. А вось гэта я хачу апрануць. Так, ежа, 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 ежа. Няхай будзе. Інструменты мы тут пакінем. Вось гэта дакладна мы тут пакінем. Усе, бо у мяне ёсць факелы звычайныя, так. Тут таксама можна скінуць, каб не... Так, каб не мазоліла вочы. А вось гэта мы пакінем, таму што будзем карыстацца ліхтаром. Так, скрап мы таксама тут пакінем. Бачыце, 7. Шыпшына, шыпшына, добра. Так, па-першае, трэба узнавіць нашы мажлівасці, пры гэтым пазбавіўшыся лішняй вагі. Вось так вось. Па-другое, слухайце, калі я буду з ліхтаром хадзіць, навошта мне вось гэтыя факелы? Ну, толькі перашкаджае. Усё, можна ісці. Seems like the quakes did some damage here. Must be what the old guy meant about unstable. Паперы нам не трэба. Слухайце, проста музыка, але мне падабаецца. Could end up being Не ведаю, useful. як вам, але вельмі атмасферна. Вельмі добра фармуецца асяроддзе. Распальвач мне не патрэбен. Што гэта? А, ну, тут стол нейкі. Ага, зразумела. То бок гэта яшчэ маскіроўка дадае, калі я прысядаю. I think I can use this. Не, не, не. Ну, на што яму табе? Гэта холодная рэч. А ты апранута на цёплае. О, павязка. Добра. Я забыўся, вось што трэба зрабіць. Памятаеце, о. Вось гэта замяніць на вось гэта. Апрануць. Вось гэта трэба. Я там потым зраблю. Чакайце, чакайце. Так. Трэба скінуць. Гэта лішняе. Усё ж такі вага. Ёсць вага, правда? Вось гэта скінуць. Так, што тут яшчэ ёсць? Шапкі няма? Няма. Ведаеце, што я яшчэ ежу. Я яшчэ ежу скіну. Вось гэта ўсё. Паўтары літра мне хопіць. Гэта ўсё. Вось гэта скінуць. Банку таксама. Заставлю толькі крэкеры. Так. Гарбата. Няхай будзе, ладно. Няхай будзе. О, яшчэ гэта паўкіла. Я таксама скіну. Добра, пайшлі. Зараз пойдзем у правы бок. Так, што у нас тут? Дзве банкі, добра. Пуста. Так, мне не падабаецца, што тут так кепска відаць. Мне падаецца, я на падлозе шмат чаго прапусціць магу. О, яшчэ павязка, добра. Салодзенькае нешта. Трэба было ўсю ежу скінуць. Is it food or... Нават не пытаюся. О, гэта добра. Гэта хуценька раскладаецца на высушаную скуру. Таму гэта ўсё прыдасца. Так. Так, вады мне не хапае, таму... Што Што гэта такое? Ліст для сміцця, я тебя просто ненавижу, ты свой класны цельсоратор. Чым займаецца вже совета, бачу, я поступив в бранцю без організації до плану. Зараз ти мене більше не побачиш, але ну, хто підходиться на когось. What the? Ей, ще один труп. О! Ну-ка. Джексон бачив вовків неподалік минулого тижня. Громадя сказала, що потім цього медведя, що шпорив навколо табору. Не замикати, але приписяк. Ось не буде правильно, що дасть мені положення. Ну, какая себе. Так. Это коли что у нас мелося. Але на всілякий випадок возьмем. Не-не-не-не, не выключай, не треба. Так, воду мы збирать не будем, я про это хочу вам сказать, бо воды у меня хватает. Коли что, мы сюда вернемся и будем знести, правда ж, правда ж? Так, там сходы, а на сходы мы трошки позднее пойдем, нам еще вось тут пройти треба. Так, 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 это все паперы. Так, чекай. Это лифт. Это лифт. Там нічого нема. Тут у нас есть некая пудла. Пудла, скриня і так далее. I can always use more food. Слухайте, є ж тут десь доволі шмат. Ну, чомусь на виживача перегуляв, стільки їх вже не було. Тут з гэтым все ж таки було вельмі, вельмі, вельмі мало. Та, ой, я ще бачу солодю. О! Спаталяльник болю. Гэта добре, гэта те, що нам потрібно було. Не-не-не-не-не. Что гэта такое? Карта спущена при закрыцці. А, не, ну гэта зразумела. Все, взяли. Закрыли, дык закрыли, гэта ўсё зразумела. Каб не дзеўчына, мяне б тут увогуле не было. Як вы тут жылі, халера вас ведае. Так, мы адсюль сюды. На левы бок мы яшчэ не хадзілі. На левы бок мы не хадзілі, так. Я уже скрапу назбіраў столькі, што не ведаю, што What have we зрабіць. here? Шкарпеты гэта добра, яны лёгка распадаюцца. Пойдзе, няхай, няхай на тканіну пойдзе. Чого нема? Нема. Так, гэта уніз. Так, мне трэба туды спачатку, потым уніз пойдзем. Я, калі не памыляюся... У выжывачы гэта не працавала, на ўсялякі выпадак, удакладняю. На што ты згасіў яго? Запальвай, пайшлі давай. Так, дзе мы там? Куды нам? Так, там ішлі. Усё яшчэ завіруха завіруе. Так. Наверх не, а вось сюды так. I might have to drop some gear. Не ны, тяни. Все продастся. Куди ти? Так. О, добре. Один стол залутали, давай другим. Hope nobody needs this anymore. Кава. О, як мені не хапає у виживачі. Як ви ведали тільки. А тут стільки кави вже. Так, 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 так. Там нічого немає, нічого не достати отсюда. Ні. Тут нічого зробити. Апошні стол на гэтым боку, бачу записку ще. Повідомлення некое. На те, що автор поспішав, я залишив їх у печері. Треба йти від дамби вздовж ріки, знайти печеру біля схованку. Так, короче, гэта нейкі схрон. Нейкае Better take this food. сховище зрабіў каля пячоры, правда? Ну, Aid а station. пячора калі... That sounds like what the trapper needs. У цябе лом ёсць, алё. Адчыняй давай. Бачыш, тут ты можаш, там не можаш. Чаму? That'll come in handy. О, не, гэта я не буду браць, гэта доўга разбіраць. А вось штанцы гэтыя тэрмабілізны. Гэта лёгкі разбіраць, колькі там за 10 хвілін, калі не памыляюся. Та ты, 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 чакай, я ж полку. Шухляду хацеў разабраць. This'll come in handy. О. Не, гэта не патрэбна, гэта проста кніга. Так, пустыя паліцы. Пустыя, Must be так. something we can Верстак. use А to вось fix і the лом. shortwave. О, ничто себе. Не-не-не-не-не, варштат, ну что ты гэта варштат чапляеш? Радыёдэталі. Радыёдэталі мы аддадзім гэтаму хлопцу, якога там пакалечылі. Гэта медведь, калі яго. О, ключик у нас маецца. Тут нічога. Мне на канале трэба, ведаеце, што рэкламаваць? Пыласос. Акурат для такіх звукаў буду укладаць. I think I can use this. Яшчэ патроны, я ж кажу, Рэмбо. Просто зараз выйду тра-та-та-та-та-та-та направо і наўкола. Паўсюль, уверх, і ўніз, і ўдолу, і ўгору, куды толькі заўгодна. Навошта мне гэта папера? Дай нешта карыснае. I could use this. Няхай, няхай будзе. Гэта, гэта няхай будзе. Леска. Там яшчэ нейкая запіска. Чытаем. Звіт про обслуговування Гесхарта. Ліфт знову працює, ми перевірили механізм, там все в нормі. Це дійсно єдиний шлях до турбіни. Якщо ліфт застрягне, треба йти дуже довго. Ще повернутися до керування. Ну, уже не дойдем. О, вось гэты ключ мне патрэбен таксама. Ключ ад гэтага, ад гэтай шафы з медыкаментамі, калі што. Так, сейф. Ну, давайте спрабаваць. Сюды ў пачатку, калі не памыляюся. Чакай, 40, 40, 42, 43, 43, няхай будзе. 43. 43, 43, добре. Цікаво. Оу, пошанцевало трошки, я бачу, перегарнув. What have we here? Та не треба мені гэта, а ось гэта треба. Оу, і стимулятор мається зараз. Ну все. Ну все, ваўкі і звери, усе, усе просто хавайтеся ад мяне. У меня набою полные кишени. Industrial strength antibiotics and very strong painkillers. Painkillers. Dangerous. You can get hooked on this stuff. Let's hope we don't need it. Сподівайся, сподівайся. Ми ще ходимо зараз. У мене ще половина ліхтара заправлена мається, тому ми, коли що, квест зробили, так, все, що треба, знайшли тут. Так, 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 так. Давайте долу пойдем по сходах. Чого ти там бурчиш? Не буркаті, все добре. Так, тут нічого нема. Пам'ятаєте, у нас там був униз шлях. Туды схадзіць зараз. Вось тут нешта. Няма нічога, так? Не, не тут. Это ў тым канцы было. Так, што мы можам паесці? О! Даволі шмат калорыяў. 2 літры вады. Ідзем. А, калі я добра памятаю, тут воўк быў. Я памятаю, што калі я першы раз праходзіў у жыцці гэтую гульню, ён мяне напалохаў так, што рукі дрыжэлі яшчэ гадзіну якую. Hope nobody needs this anymore. Ну, запытаюся яго, ці патрэбен яму гэты набой, ці не. Ну, не пушчаюць, ну як так? А ў такім выпадку ўсё? Усё абышлі? Ну, хадзім да старэчы, зараз мы выйдзем. Так, у нас, калі што, завіруха ідзе. І яна не супакойваецца пакуль што. Праўда, праўда. Выходзіць нам небяспечна. Так, што ў такім выпадку? Трэба згасіць, схаваць, потым узяць яго заправіць. Чакайце. Вось так, вось так, вось так. І вось так. Заправіць яго. О, добра. Так, усё лішняе трэба паскідваць. Гэта тычыцца у нас запалкаў, конечно ж. 17 нам хопіць, але гэта мы забяром дакладна з сабою. Па гэтым мы будзем з сабой таскаць зараз вось так, 8 іголак гэтых. Гэта мы пераробім. Гэта андарак. Што за андарак? Трэба будзе паглядзець зараз. Так, адзежу, калі што, мы зараз разбяром, таму што ўсё роўна ідзе. Колькі ежы, божа. Да мы тут можам жыць гадамі. Тут усё скінуць, гэта ўсё не патрэбнае. Так, ці паліва для ліхтара патрэбна? Мне падаецца, больш яно нідзе не будзе патрэбна, бо тут нават пячоры яны малыя. Давайте скінем. Вось гэта я таксама скіну, не патрэбна. 27! Вы бачыце, 27 набояў. Дарэчы, ножа нету, ножа нету, гэта трэба адзначыць. Ножа няма. Ножа няма. Так, гэта мы ўсё скінулі. Так, тут, о, скрап, скрап не патрэбен. Я спадзяюся. Так. Так, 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 так. Так, раз, два, тры. Дзе яшчэ адзежа? Вось тут адзежа. Працоўныя нейкія тут штаны, усё гэта трэба. Усё зараз будзем разбірацца. Так, давайте паглядзім, паглядзім. О, давайте спачатку. Адрам, ой, 51 хвіліну. Даволі доўга. Бачыце, бачыце гэта? Ці я добра чую, што у нас ветер запаволіўся? Так, я добра чую, таму што зараз ён стаў зноўку. Ой, 1,5 градуса, добра. Добра, гэта пакуль што адзін. А вось гэта мы разбяром. Так, гэта 2, 2,4. Гэта, не, гэта мы разбяром. 40 хвілінаў, няхай. Бо я б, калі што, нават уначы бы выйшаў. Так, гэта нам дае 1,3, 2,0. Чакай, 1,3, бо гэта... 1,5 там было. Добра памятаю, праўда ж? Вось так трэба зрабіць. Гэта мы дакладна разбяром. Ліхторык гэта таксама разбярэм. Он же паўтара не дае, правда? Правда. Супер, супер, супер. Зараз у нас тканіны будзе. Можам абматацца ў 5 слоёў. Халерны ветер, ты калі ўжо скончышся? Так, тут что у нас? 2, 2. Сюда. Астатняе можна разбіраць. Бачыце, па 10 хвілін, і у цябе маецца кусок тканіны. То бок з гэтага пункту гледжання ўсё ж такі гэтыя капелюшы, шапкі, яны вельмі выгодныя, калі вы з іх робіце тканіну сабе. Апошняя, правда? Апошняя. Пры гэтым стан, калі што стан, вось у адсотках, ён не ўплывае на тое, колькі тканіны. Просто маеце на ўвазе. Вот, разбіраем, гэта нам шкуру дасі, скуру нам дасі. Ну, гэта тыя самыя. Рэчы. Я адзін толькі не разумею, чаму ў мяне так доўга стомленасць не падае. Бачыце, мы прайшлі цэлы дзень ад раніцы да самага вечара. І ў нас аж... А, бо нас вырубіла. Калі на нас напаў мядзведзь, нас вырубіла, і ў нас аднавілася вось гэтая скаля. Скаля аднавілася, таму што мы ў гэты час адпачывалі, лежачы на снегу. Ой, алкаш. Бадяга. Шкарпэткі таксама добра. 10 хвілін, а у цябе тканіна. Ветер сціх. Чуеце? Ветер сціх. Так, ну трошкі пап'ем газіроўкі. Так, і. І што і? Трэба браць факел у рукі. Факел у рукі. Ну, я гэтую ежу тут і пакіну. Няхай будзе такі схрон сабе, разумееце. Вось яшчэ. Яшчэ гэта ўзяць і выходзім. Калі я памятаю, нам трэба Better check вяртацца in on that зараз. old trapper. Калі я добра памятаю, нам трэба вяртацца зараз да гэта. Так, да Зверлова ісці. Як я казаў, лепей за ўсё зараз ісці праз... Гэта нам згасіць лепей. І лепей за ўсё вось зараз узяць. Страціць адну запалку, але ісці з факелам. Трэба бярозавы кары пазнаходзіць там, праз гэтыя дамы прайсці, вось, да альпінісцкай гэтай турбазы. Пойдзем уначы, таму што нам няма чаго гуляць. Адзін я толькі спадзяюся, што гэты мядзведзь тут там не жыве зараз. Касцана не пачалася, ўжо лепш. Так, дзе там гэты хлопчык пісаў 8, гэты схрон? Схованка, трэба будзе дайсці да яе. Шукаць там пячору нейкую. А каля ёй павінна быць. Так, гэта калі што нейкі птух. Так, так, так. Так, крумкачы не гыркаюць, таму мне трэба узгадаць. Мы тут шлі па мосце, недзе тут быў труп, праўда? Мы бачылі яго. Вось ён. О, гэта вязень. Такі самы вязень, якога мы сустрэлі на ферме. Could end up being useful. Не хочу я гэтых запалак. Так, гэта ж не бярозы, не, не бярозы, бярозы вось яны. Так, бярозкі родненькія, а дзе кара? Вось яна. Пакуль што адна. А вось і другая. Так, это олень, добра. Так, трэба далезці. Ужо хутка факел згасне. Ён насамрэч не занадта ўжо так і патрэбны тут, адзінае толькі што будзе даволі цёмна. Я па памяці то згадаю. Так, ну дзве кары гэта даволі няшмат, магло быць і больш. Гэта прокаціць гэты олень. Ці. Запальвай, запальвай. Это возьмем с собою. Так, яшчэ кажу, што у нас колькі было з собою? 4, гэта засталося 3. Ладно. Ну нічога, калі што, то можна без факелу прайсці. А можна распаліць касцёр, вогнішча. Ды не рабіць зноўку сабе факелу. Ну, ідзем, ідзем, ідзем. Хуценька ўжо там пячора будзе. Толькі я спадзяюся, што гэтая пячора яна не наверсе. Я памятаю, што тут ёсць пячора. Што ты выеш, а? Шалёная собака. А, я акуратна на яго і іду. Ага, вось яна, бачыце, вось гэта. Ты што, на мяне? Так. Давай, паскуда, хадзі сюды. Не, страшно. Вось так вось, сволочь, будзе складна. А то, бляха, раскричаўся, развыўся тут, разумееце? Так, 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 вось тут он дзесьці там пісаў, што... О, шапшына. Гэта нам патрэбна. This stuff will come in handy. Ух, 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 яны грызуць іх тут, а? О, да. Сілок таксама знайшлі. Так, не, не набой, не, не набой. Так, где ты? А, ну так, яна наверсе. Яна наверсе, калі я добра памятаю. Правильно? Вон там недзе. А, не, чакай. Вверх, вот это туды. Ой, ой-ой-ой. Гэта я не на тую націснуў. Чакай. О. Пячора. Тут не зусім пячора, наколькі я памятаю, нейка такой схрон маленечкі. Бачыце, яна нават снегам занесеная. Пячора Алана. Тут нічога нема, тут нічога нема. А дзе ж ты прыхаваў там свае гэтыя пажыткі, а? Тут же ж, правда ж, тут же ж. Цікавы хлопец. Цікава, мне што, туды падняцца трэба? У самы кут. Не. Я так сабе ногі павыкручваю. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль. Нешта я нічога не знайшоў у гэтай пячоры. Хаця запіску я знайшоў. Ну, няхай. Так. Ты што там на мяне гаркаеш ці куды? Ой, гэтых зайцоў няшчасных ён душыць. Усё так добра не памятаю. Ці сюды вось неяк тут прайсці. Ці ёсць там нейкі праход ці не? Тут скалы, я не туды паўзу. Трэба было абысці гэтую пячору Алана. Так, я табе прыстралю зараз, ты разумееш? Так, я прапаную трохі прабегчыся. Так, вось тут павінен быць праход нейкі, праўда ж? Лампу паглядзець, так, можна сюды ісці. Так, тут, конечно, у нас кончились гэтыя факелы, конечно. Калі я добра памятаю, тут ужо нічога такога кепскага не павінна стацца, так? Тут алені. Маленечкае возера павінна быць, зусім маленечкае такое. Не тое вялікае, што было. Так, гэта калі што факел апошні. То бок трэба нам будзе распаліць вогнішча. О, тут таксама бярозкі маюцца і можа быць кара. Мы прыгатуем сабе гарбату з бярозавых кароў. Вось яно, гэта возерка маленечкае. Галінкі добра. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, нешта мне не падабаецца, што вецер падняўся. Усё, усё згасла, і мы ідзем супраць ветра. І гэта кепска. Тут нідзе не прыхавацца. Нічога кепскага не сталася. Тут не было навальніцы занадта, ой, навальніцы, прабачце, завірухі. Надта моцнай. Каб ніякі буран не пачаўся. Вось мы выходзім ужо калі што на возера. Чакайце, трэба паесці. Давай, крэкераў паемо. Так. Так, заўсёды газіроўкі. Так, давай, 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 яшчэ ёсць. Яшчэ ёсць. Добра, о. Добра, мы сябе адчуваем добра. Адзінае, трэба ісці, трэба ісці. Так, гэта мы выходзім адсюль. А тут быў праход. У выжывачы маецца праход. Дзякуй Богу, тут нельга трапіць пад лёд. Але з-за таго, што сапсавалася надвор'е, нам трэба ісці на турбазу. Мы можам адпачыць, калі што, па дарозе у нейкай там... Хаця яшчэ... Прабяжымся трохі. У нейкім там рыбацкім... Паскуда. Ты нават не думай. Паскудства. Ладно, няхай валяецца гэтая гільза. Нам трэба адсюль валіць як мага хутчэй. Бо мы можам трапіць у рэальную антоніцу. Дзе, блядь, ты? Яшчэ адзін вылез. На, паміж вачэй тваіх. Я ж казаў, я і буду зараз як Рэмбо тут. Давай, давай. Ну, пакуль што не, пакуль што нармалёва. Мяце, але не надта моцна. Бачыце, у мяне толькі дзве гэтыя стрэлкі ўніз паказваюць на тэмпературу. Гэта азначае, што больш-менш нам добра. Адзінае, толькі зараз прыйдзецца сохнуць, я так разумею, распаліць вогнішча на пліце і пасохнуць трохі. Скінуць адзежу і лягаць спаць. Добра, добра, мы на месцы. Не ўсё атрымалася зрабіць, як я таго хацеў, але галоўнае, што мы дайшлі да бяспечнага месца. Запаліць ліхтар. Добра, на 20%. Окей, тут можна зупиніцца. Зараз мы паглядзім, што ў нас па адзежы. Ну, трошку мокра, але не надта ўжо, праўда ж? Так, у такім выпадку он трохі перавес у нас такі, ведаеце? Скуль ён узяўся, гэты перавес? Трошкі дроў. Гэта ўсё патрэбнае. Што па адзежы? Гэта у нас. Трэба разабраць. Ну, дарэчы. Калі што, мы на наступны дзень проста пап'ем каву, і ўсё будзе добра. О, ежы ў нас колькі. Так, гэта мы разбяром адразу і будзем лягаць спаць. І я гляджу, што ў нас даволі шмат часу так прайшло. Можна на гэтым першую часціну другой главы скончваць. Добра, сілкі застаюцца, усё застаецца. Па адзежы у нас лішняй няма, праўда, нічога не таскаем з сабой. Лягаем спаць на 5 гадзінаў. Так. Глядзім, што ў нас там па раніца, не раніца. Ну, вось-вось пачынаецца, добра. Таму п'ем ваду. Вось, і... Так, давай ліхтар. Пойдзем паглянем, што там звонку робіцца ў нас. О! Вось табе і добры ранак. Тут шматочак мы з'едзім. О, добра прайшло. Ну, я лічу. О, выдатны проста. Выдатны проста. Прыгожая карцінка. Дзеля таго, каб сказаць вам вялікі дзякуй, што даглядзелі да гэтага моманту. Дзякуй вам вялікі за вашыя падпіскі, падабайкі. Я спадзяюся, вам заходзіць гэты кантэнт і хуценька з'явіцца ўжо другая частка другой галавы. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Сустрэнемся ў наступным відэа. Пакуль.